Добрый дзень, шаноўнае спадарства! Журналісты нашай рэдакцыі рады вітаць вас у новым годзе. Спадзяёмся, што наша сяброўства працягнецца і ў 2017. Полацкі веснік падрыхтаваў сваім чытачам традыцыйны падарунак. У свежым нумары вы знойдзеце каляровыя календары. Полацкі веснік заўсёды спяшаецца да вас з добрымі навінамі. Прадстаўнікі ўлады Полачыны павіншавалі са святам дзяцей і дарослых. На сустрэчах пабывалі і журналісты нашай газеты. 5 студзеня працаўнікі сферы сацыяльнай абароны адзначаць сваё прафесійнае свята. Знаёмцеся з сацработнікам Тацянай Асаргіной. У сераду ў Полацкім весніку вы таксама прачытаеце пра новы цягнік Полацк-Магілёў і, магчыма, пажадаеце адправіцца ў вандроўку. Паважаныя чытачы, у першым нумары новага года рэдакцыя пачынае публікаваць свечкі для імяніннага пірага. Не прапусціце, збірайце і ўдзельнічайце ў нашых юбілейных акцыях. Полацкі веснік, газета на ўсе 100.